Конная кавалерыя, імітацыя бліндажных умацаванняў, лініі процідзейных акопаў, палегчаная зброя часоў Першай сусветнай вайны, піратэхнічныя эфекты. Больш за сотню рэканструктараў з Беларусі, Расіі, Украіны, Польшчы і Латвіі узнавілі ваенныя падзеі 1917 года і побыт векавой даўніны. У адрозненні ад папярэдніх, пятая юбілейная рэканструкцыя мае свае адметнасці. Да, больш трошки інтэрактыва. Такая пляцоўка у нас больш падобная на часы Першай мировой войны. І пушка з таго часу, і тэлегі, ну і розныя такія адробязі. Адна з галоўных умоў для прыняцця аматараў гісторыі і ўсіх жадаючых у клуб рэканструктараў – наяўнасць адпаведных касцюмаў. В принципе, он пошит, фурнитура вся куплена на аукционах, где-то покупалась на каких-то барахолках. Так что все собиралось, шилось, заказывалось где-то. Ну, то есть костюм я, наверное, год собирал. Я имею 2 комплекта формы, и предыдущие все мероприятия я руководил Русской императорской армией, приезжал в Русской императорской форме. И вот в этом году непосредственно мы приехали уже по кайзеровской Германии. То есть на самом деле зачастую форма диктуется именно наличием, количеством людей для выполнения какого-то сценария. Удзел у рэканструкцыі ўзялі не толькі мужчыны, афіцэры і салдаты, але і жанчыны, сёстры міласэрнасці і дабрачынныя дамы. В данной ситуации мы просто будем в глубоком тылу, и уже момент по сюжету, когда идет переговоры, то мы будем оказывать помощь раненым, те, которые до нас доберутся, потому что сестра милосердия, она не выходит на поле. Для этого есть санитары. Женщины ездили, выезжали ближе к фронту, ближе к передовой, собирали деньги для устройства бань для солдат, дополнительное какое-то питание им, подарки с тыла привозили. Приезжали как журналисты женщины. Вот я сегодня представляю одну из таких женщин. Скрозь шэры густы дым на палатне мастака-баталіста вымалёўваецца палац Нямцевічаў, ахутаны вогнішчам. Фарбы з пэндзлем – варыянт сучасны. У часы вайны мастак-баталіст маляваў алоўкамі. Працаваць на адкрытай пляцоўцы ён не мог, шукаў утойную пазіцыю. Яго нават не чапалі, таму што гэты чалавек адлюстроўваў гістарычную праўду і займаў нейтральны бок. Я непосредственно выполняю роль художника-баталиста, который прошел войну. И вот видно на мне, как говорится, вот эти вот последствия 17-го года. То есть шинель уже не моя, ремень тоже не мой, только осталась одна фуражка. То есть амуниция изношенная, испорченная, нет снабжения. И солдатам ничего не оставалось, как сдирать с врага. Шинель, допустим, ремень там где-то с убитого офицера, сапоги, все, что только можно. То есть как можно больше правды. И моя задача отражать историческую правду об этом событии. Удзельнікі рэканструкцыі самааддана кідаліся пад кулі ворага, з поля бою выцягвалі раненых салдат, аказвалі ім першую медыцынскую дапамогу. Не выкрэсліць з гісторыі падзеі Першай сусветнай вайны і не вярнуць тысячы людзей, якія загінулі ў ёй, як бы нам гэтага не хацелася. Дзіяна Мішчук, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».